Старшыня Савета Рэспублікі Нацыянальнага сходу Беларусі Міхаіл Мясніковіч наведаў сёння з рабочым візітам Гродзенскую вобласць. Падчас паездкі былі абмеркаваны пытанні будаўніцтва на базе Скідзельскага завода медпрэпаратаў сучаснага прадпрыемства па выпуску інавацыйных лекаў. Бізнес-праект у Скідзелі рэалізуецца з удзелам індыйскай фармацэўтычнай кампаніі. Агульная сума інвестыцый складае каля 3 мільёнаў долараў США. Будаўніцтва новага завода пачалося ў студзені гэтага года, а першыя партыі лекаў тут плануюць атрымаць ужо ў сакавіку 2018 года. Інвестары плануюць наладзіць вытворчасць інавацыйных прэпаратаў для лячэння, у тым ліку і СНІДу. Производство лекарств, которое здесь будет организовано, это полностью импортозамещение, причем по уникальным лекарствам, которые сегодня достаточно дорогие и завозятся по импорту. Ну и, конечно, это прямые иностранные инвестиции на чистой основе. Всего таких вот у нас в работе 3 завода с индийскими компаниями.